Вітаем вас у эфіры «Беларусь-3» навіны культуры на календары 4 чэрвеня. У гэтым выпуску вечар балета «Лунанне сокала». Творы галаграфічнай студыі ў Нью-Йорку, якія ўсе называюць чароўнымі. Найбольш цікавыя праекты тэлеканала «Беларусь-3» і вынікі 4-го конкурсу фестывалю сучаснай беларускай драматургіі «Райтбокс» сезон куратарства. Заўтра ў брэсцкім акадэмічным тэатры драмы вечар балета «Лунанне сокала», прысвечаны памяці Аляксея Вечкіна. У канцэрце прымуць удзел вядучыя салісты Латвійскага нацыянальнага тэатра оперы і балета, артысты Вялікага сімфанічнага аркестра Марыінскага тэатра і іншыя. Спецыяльны госць вечара Артур Маскац, латвійскі кампазітар-класік, 4-разовы лаўрэат вялікай музычнай узнагароды Латвіі. Што цікавага адбываецца ў культурным жыцці краіны ў матэрыялах нашых калег. 100 гадоў адзначае сёлета адна са старэйшых навучальных устаноў Беларусі. Музычная школа нумар 1 імя Рымскага Корсакава. Зараз установа мае назву Магілёўская дзяржаўная гімназія-каледж мастацтваў. У святочным канцэрце, які адбыўся ў Белдзяржфілармоніі, прымалі ўдзел выпускнікі розных гадоў, якія праславілі сваю музычную установу як у нашай краіне, так і далёка за яе межамі. Сярод іх лаўрэаты міжнародных конкурсаў, стыпендыяты прэзідэнцкага фонду па падтрымцы таленавітай моладзі, а таксама салісты Санкт-Петербургскай Марыінкі, удзельнікі міжнароднага конкурса песні «Евробачення». Мы занимались экспериментальной деятельностью. Мы делали программы, которые вошли в республиканские программы для изучения отдельных предметов. Очень много, большую, громадную работу, практически научную работу, которую выполнял коллектив за эти годы. Каждый ребенок должен пройти музыкальное начальное хотя бы образование. Не обязательно, чтобы он стал музыкантом или вообще связанным с музыкой, но это оставляет след на всю жизнь. Это в сердце, это в мозгах, это в чувствах. Адным з лейтматываў вечара былі віншаванні з 80-гадовым юбілеем дырэктара установы Людмілы Мішчанка, якая узначалівала Магілёўскую фабрыку талентаў ужо 37 гадоў. У музеі гісторыі беларускага кіно на працягу чэрвеня ладзіцца персанальная рэтраспектыва да 115-годдзя з дня нараджэння французскага кінарэжысёра Жана Габена, адораны пачуццём кіно. Так, заўтра будзе прадстаўлена адна з найбольш знакамітых французскіх стужак перадваеннага перыяду, якая зацвердзіла Габена як вядучага акцёра П.П. Лемокка, рэжысёра Жульена Дювюэ. Заўтра спаўняецца 75 год заслужанаму дзеячу мастацтва Валерыю Несенку. Чаму ён не стаў эстрадным выканаўцам? Хто сфармаваў яго як творчую асобу і што прывяло з акцёрскай прафесіі ў рэжысуру? Усе адказы маэстра дасць у праграме «Майстры і куміры», прысвечанай юбіляру заўтра у 10:30 раніцы на «Беларусь-3». Мой дурацкі максімалізм і тут зрабіў сваю справу, таму што я хацеў працаваць і ў тэатры, і вучыцца ў кансерваторыі. А прафесар кажа: «Нет, пераходзь». Я говорю: «Прафесар», і сышоў. Дурак. Жыхары Маладзечна рыхтуюцца сустракаць гасцей. 7 і 8 чэрвеня на нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі «Маладзечна-2019» збяруцца маладыя выканаўцы, дзеячы культуры і мастацтва і ўсе тыя, каму цікава самабытная творчасць. Цяперашні 19-й па ліку фестываль прысвечаны году малой радзімы і 75-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Падчас фестывалю будзе цікава сустрэцца ў нязмушанай атмасферы з народнай артысткай Беларусі Ядвігай Паплаўскай або пабываць на спектаклі Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатра «Янка Купала. Жыццё ў святле маланак». Усе значныя мерапрыемствы ў рэжыме нон-стоп пакажа тэлеканал «Беларусь-3» у спецыяльных выпусках праграм «Навіны культуры». Акрамя таго, Белтэлерадыёкампанія будзе здымаць 2 галоўныя канцэрты фестывалю «Песні вайны» і «Зорны карагод». Глядзіце іх у эфіры «Беларусь-3» у суботу і нядзелю. Стала вядома, што на міжнародны форум мастацтва «Славянскі базар», які пройдзе з 11 па 15 ліпеня ў Віцебску, замежныя госці змогуць прыехаць без візы.
Каб перасекчы мяжу, спатрэбіцца пашпарт і квіток на фестывальнае мерапрыемства. Бязвізавы ўезд будзе адкрыты ў міжнародных пунктах пропуску з 1 па 20 ліпеня. У ліку самых запатрабаваных мерапрыемстваў форуму квіткі на канцэрты адкрыцця і закрыцця, залаты хіт, сольныя выступы зорак. Заўтра малой зале імя шырмы Белдзяж філармоніі з нагоды 75-годдзя заслужанага дзеяча мастацтва Валерыя Анісенкі адбудзецца творчы вечар майстра. У праграме спектакль споведь «Дырыжор» па п'есе Лявона Огулянскага, вершы і рамансы ў выкананні юбіляра, прэзентацыя кнігі «Неўтаймоўны». Дырэкцыя Вялікага тэатра Беларусі аб'явіла конкурс на пасаду галоўнага дырыжора. Кандыдат будзе абраны конкурснай камісіяй шляхам тайнага галасавання да 1 мая 2020 года. Раней гэтую пасаду займаў Віктар Пласкіна, які працягне супрацоўніцтва з калектывам у статусе галоўнага запрошанага дырыжора. У музеі памяці патрыётаў Віцебшчыны да 9 чэрвеня праходзіць экспазіцыя пад аднайменнай назвай. Выстава музея знаходзіцца ў падвалах былой фашысцкай турмы. У адрэстаўраваных камерах прадстаўлены фотадакументальныя матэрыялы пра герояў віцебскага падполля: Веру Харужай, Соф'ю Панкову, Еўдакію Суранаву, Антаніну Ермаковіч, Лідзію Бярозкіну і іншых. У Мінску урачыста адкрыўся абноўлены дом кнігі «Светач». Цяпер у белкнігі з'явіўся такі праект, які паказвае, як па-сучаснаму будаваць адносіны з чытачом. У доме кнігі з'явілася новае сучаснае абсталяванне, навігацыя і інтэрактыўныя панэлі ў выглядзе перакладчыка для замежных гасцей сталіцы, 2 інфакіёскі, якія дапамагаюць знайсці патрэбную кнігу. Таксама маецца вельмі добрая акустычная сістэма, новая прэзентацыйная зала, кафэ і дзіцячая зона. Гумарыстычнае апавяданне, смешныя гісторыі, яркія і прыгожыя касцюмы, непараўнальная дзіцячая ігра на сцэне, атмасфера нібы з рускіх народных казак. Усё гэта ў мюзікле «Двое з куфара. Аднолькавыя ствары» у маладзёжным тэатры эстрады заўтра. Вас чакаюць займальныя прыгоды па казачных мясцінах разам з прынцам Дадошкам, Іванам Дурнем, братамі з Куфэрка і яхіднымі бабулькамі Кікімарай і Баба-Ягой. У Мінску з'явіўся «Сінема Клаб». Калі вы хочаце паглядзець цікавыя фільмы, абмеркаваць іх адрозненне і, адказаўшы на некалькі пытанняў, атрымаць кнігу ў падарунак, то вас чакаюць у клубе кожную першую і трэцюю сераду месяца. Бліжэйшыя мерапрыемствы адбудуцца ўжо заўтра. Рамантычную казку «Русалачка» паводле казкі Ганса Хрысціяна Андерсена пакажуць у брэсцкім абласным тэатры лялек з 5 па 9 чэрвеня. Каб знайсці сваю любоў, русалачка адмаўляецца стаць царыцай халоднага дна і ідзе супраць волі сваёй маці. Спектакль удзельнічаў у 5-м беларускім міжнародным фестывалі тэатраў лялек. У Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь працягваецца міжнародны выставачны праект прэміум-класа «Сальвадор Далі». На выставе прадстаўлены больш за 160 твораў мастацтва, музейныя скульптуры, графіка, творы ювелірнага і дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Выстаўленыя экспанаты з'яўляюцца часткай калекцыі «Сусвет Далі», якая лічыцца адным з найбуйнейшых прыватных збораў скульптуры і дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва Сальвадора Далі. Творы з гэтай калекцыі былі прадстаўлены больш чым у 100 прэстыжных музеях і залах па ўсім свеце. Гэтыя выставы наведалі больш за 12 мільёнаў чалавек. А зараз прыспеў час звярнуцца да цікавых навін замежжа. У Нью-Йорку ўжо 40 гадоў працуе студыя галаграфіі. Яе ўладальнік называе галаграфічныя творы чароўнымі. Таямнічыя блікі святла і загадкавыя малюнкі. Менавіта так выглядае ўнутры найстарэйшая ў свеце галерэя галаграфіі ў Нью-Йорку. Яе ўладальнік Джейсон Сапа аддаў любімай справе больш за паўстагоддзя. Галаграмы можна назваць чараўніцтвам. Гэта не малюнак для 3D-акуляраў, не нейкі аптычны падман. Яны рэальныя. Галаграма можа выскачыць прама са сцяны, калі працягнеш да яе руку. Яе можна агледзець з усіх бакоў. Гэта не так, як у кінатэатры на 3D-фільме. Галаграма – гэта малюнак, на якім светлавыя хвалі адарваліся ад паверхні аб'екта. Гэта адбываецца дзякуючы інтэрферэнцыі святла. Калі светлавыя хвалі накладваюцца адна на адну, гэта падобна на каменьчыкі, кінутыя ў сажалку.
Джейсон пачаў займацца галаграфіяй дзякуючы бацьку. Той рыхтаваў экспазіцыю для сусветнай выставы і аддаваў сыну лішнія транзістары, лазары і галаграмы. Потым гульня перарасла ў сур'ёзнае захапленне. Доктар Лазар, так сябры празвалі Джейсона, увесь час стварае новыя малюнкі. Кажа, што сакрэт не ў натхненні, а ў карпатлівай працы. На думку майстра, каб стварыць выдатную галаграму, трэба любіць сваю справу і верыць у тое, што ўсё атрымаецца. Сёння і заўтра беларускі дзяржаўны тэатр лялек запрашае на спектакль без слоў «Пансіён Бельведэр». Пажылыя людзі, чыё жыццё ўжо надыходзіць да свайго заходу, непазбежны рубеж у кожнага свой. Жыхары пансіёну праводзяць дні згодна з раскладам, аднак гэта не перашкаджае ім раз-пораз трапляць у розныя камічныя і трагічныя сітуацыі. Бо старасць толькі падстава паразважаць пра крохкасць нашага жыцця, дзе да апошняга ўздыху ёсць месца марам і любові. Пастаноўку ажыццявіў італьянскі актёр і рэжысёр Матэа Сп'яцы, мастак-пастаноўшчык, лаўрэат нацыянальнай тэатральнай прэміі Тацяна Нерсесян. Заўтра апошні дзень, калі можна наведаць часовую экспазіцыю легенды сонечнага камня у дзяржаўным літаратурна-мемарыяльным музеі Якуба Коласа. Наведвальнікам прапанавана унікальная калекцыя бурштыну з фондаў Калінінградскага абласнога гісторыка-мастацкага музея. З 20 па 23 чэрвеня будуць падведзены вынікі 4-го конкурсу фестывалю сучаснай беларускай драматургіі «Right Box» сезон куратарства. 42 п'ес члены журы выбралі 8. Мы сустрэліся з куратарам конкурсу Алексеем Стрэльнікавым і пагаварылі аб задачах і мэтах фестывалю, а таксама аб дынаміцы ў маладой айчыннай драматургіі. Здравствуйте, Алексей. На предложение поговорить о фестивале вы ответили с удовольствием. Значит ли это, что положительная динамика в молодой отечественной драматургии к 4-му конкурсу достаточно ощутима? Вы знаете, она ощущается вообще. Мне кажется, я испытываю огромное удовольствие от того, как у нас развивается театр в принципе. Я рад, что приходит большое количество пьес. У нас небольшая страна, и то, что 40 человек решают прислать свои тексты на конкурс, и то, что из этих текстов есть выбор на любой вкус, то, что это разнообразный театр. И для меня, например, вот это разнообразие — это один из главных критериев, насколько театр живой, насколько он отвечает запросам общества, потому что общество тоже не гомогенное в своих вкусах и взглядах. 42 пьесы присланы на конкурс в этом году, понимая, что режиссеры наверняка обратят внимание на уже зарекомендовавших себя драматургов. На что рассчитывают молодые авторы? Мне лично, например, интересны именно новые имена. Русскоязычная белорусская драматургия прекрасно встроена в тот процесс, который идет на всем постсоветском пространстве. И интернет — главный спаситель современной драматургии. Он позволяет молодому автору ставиться где угодно. Пьесы людей, которые уже получили признание на фестивале «Любимовка», на фестивале «Золотая маска», которые получали национальные премии здесь, они создают важную часть конкурса, но я и многие мои коллеги, у нас есть этот зуд открыть имя, дать дорогу молодому автору, поддержать. И я очень рад, что появился пул авторов, которые относятся к райтбоксу. Одна из задач фестиваля — открывать новые тексты и, добавлю от себя, доносить их до зрителя. О каких видимых его результатах можем говорить к 4-му конкурсу? Один из немногих случаев в новейшей нашей театральной истории, когда Дмитрий Богославский вне конкурса даже была показана его пьеса «Ничи», была сделана читка силами актеров молодежного театра, режиссером Денисом Паршиным. Проходит полгода, и этот спектакль появляется на сцене молодежного театра. Такое бывает, когда пьеса пишется на заказ. И вдруг у нас есть момент, когда вот появилась пьеса, и она в этом же году может поставиться. И это интенсивность нашего театрального процесса во многом это заслуга райтбокса, потому что фестивали в райтбоксе выстраиваются, самое важное, контакты между автором, режиссером, актерами, когда они в живой практике через презентации, через читки участвуют в каком-то процессе. Целью фестиваля является также исследование тенденций и особенностей белорусской драматургии. Действительно ли эти тенденции могут быть обозначены?
Мне очень нравится мысль Михаила Юрьевича Угарова о том, что единого феномена, например, белорусской драматургии не существует. Есть авторы, которые живут прямо сейчас и отвечают на те вызовы и те переживания и мысли, которые происходят прямо сейчас. Мне очень нравится, что мы окончательно ушли от этого понятия «хорошо написанные пьесы». И те пьесы, которые сейчас на Redbox приходят, они очень свободные по форме. Люди не боятся писать большие монологи, использовать документальные моменты, они не боятся писать от своего лица, они не боятся писать огромные ремарки. Это все было невозможно, например, 15 лет назад. И тенденция освобождения, она есть. Перейдем к субъективному. Пьеса, заслуживающая внимания Алексея Стрельникова. И чем? Мне очень понравились две пьесы действующими лицами, которые стали психологи. Мне кажется, это очень важная тема, которая в обществе сейчас проходит, о том, что психологическое здоровье — это вопрос, которого не нужно стесняться. И замечательная пьеса Алексея Макейчика «Путаница», которая предъявляет эту тему в режиме проблемы. Как можно доверять психологу, выстраивать коммуникацию, как можно решить эту проблему. Мой личный выбор — это пьеса «Влада Хмель. Все нормально». Пьеса о взаимоотношениях матери и дочери. Это очень тонкий, интересно сделанный текст, в которых проблема взросления, проблема о том, как родные отношения перетекают из момента контроля в момент внутренней свободы. Это очень интересная попытка найти какой-то фундамент для совместного разговора. Спасибо, Алексей, и до встречи на мерапрыяцці фестиваля Redbox. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры на тэлеканале Беларусь 3. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы.